Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми розпочинаємо певний період, літургічний період у житті Костьола, Великий пост. Гэты дзень распачынаецца заўсёды, гэты час заўсёды распачынаецца ў сераду. Серада так і называецца попельная серада, з нагоды таго, што ў гэты дзень у знак пачатку Вялікага посту пасыпаем галовы попелам. Гэта такі знак, але гэта таксама сімвал таго, што надышоў час пакаяння. Гэта сімвал не так прыдуманы проста, але гэта сімвал біблійны таксама. Поэтому гэты акт пасыпання попелам падчас сённяшняй літургіі замяняе акт пакаяння. І інтэнцыі гэтай святой імшы просім Божага благаслаўлення, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, здароўя для Зінаіды Шчарбацевіч. Таксама просім дароў Духа Святога і Божага благаслаўлення, апекі Найсвяцейшай Панны і айца Фабіяна для Івана Філіповіча з нагоды дня яго нараджэння. Молимся. Пане наш Боже, святым постом дай нам распачаць духовное змаганне, каб устрыманасцю мацавала нас у барацьбе са злом. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць, у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Йоэля. «Цяпер, кажа Пан, звярніцеся да мяне усім сваім сэрцам у посце, у плачы і галашэнні. Разрывайце сэрцы вашыя, а не вашае адзенне, і навярніцеся да Пана Бога вашага, бо Ён ласкавы і міласэрдны, доўгацярплівы і шмат міласцівы, неахвочы да пакарання. Хто ведае, можа павернецца ён і пашкадуе, і пакіне за сабой благаслаўленне, ахвяру некрывавую, і з напояў для Пана Бога вашага. Затрубіце ў рог на Сіёне, асвяціце пост і склічце ўрачысты сход. Збярыце народ і асвяціце супольнасць, склічце старцаў, збярыце юнакоў і немаўлят. Няхай выйдзе малады са свайго пакою, а маладая са свайго алькова. Няхай паміж бабінцам і алтаром плачуць святары, слугі Пана, і кажуць: пашкадуй, Пане, народ свой, і не аддавай спадчыны сваёй на ганьбу, каб язычнікі панавалі над ёй. Навошта будуць казаць між народамі: дзе іхні Бог? Тады парупіцца Пан аб сваёй зямлі і пашкадуе свой народ». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Змилуйся над нами, Пане, бо ми зграшили. Змилуйся над нами, Пане, бо ми зграшили. Смилуйся надо мною, Боже, о великой милости Твоей, и в полноте милосердности Твоей снищи беззаконие мое, обмыть цалком мяне от моих провинов и очисти мяне от граху моего. Смилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Бо я ведаю беззаконие мое, и грех мой завжди передо мною. Тебе одному я сгрешил, и зло учинил перед Твоими очима.
Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, ад ім'я Христа ми з'являємося посланцями якби самого Бога, який закликає праз нас. Ад ім'я Христа просим, поєднайтеся з Богом, бо того, хто не ведаў граху, Ён учинив грахом замест нас, каб мы у ім сталіся справедливостью Божией. Як супрацоўнікі мы закликаем, каб вы не прымалі ласки Божей даремна. Бо Ён кажа: «У час спрыяльны я пачуў цябе, і ў дзень збаўлення дапамог табе». Вось цяпер час спрыяльны, вось цяпер дзень збаўлення. Гэта Слово Божие. Дякуєм Пану Богу. Хвала Тобі, Слово Божає. Хвала Тобі, Слово Божає. Сьогодні не робіть жорсткими ваші серці, але слухайте голос Пана. Хвала Тобі, Слово Божає. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той час Єзус сказав своїм вучням: «Глядите, не чините справедливости вашей перед людьми, каб яны бачили. Інакш не атрымаеце ўзнагароды ад Айца вашага, які ў нябёсах. Калі даеш міласціну, не трубі перед сабою, як робяць крывадушнікі у сінагогах і на вуліцах, каб людзі хвалілі іх. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Калі даеш міласціну, няхай не ведае твая левая рука, што робіць правіца твая, каб міласціна твая была патаемнай, і Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. І калі молішся, не будь як крывадушнік, бо яны любяць маліцца, стоячы ў сінагогах і на рагах вуліц, каб паказацца перад людзьмі. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Ты ж, калі молішся, увайдзі ў пакой свой і, зачыніўшы дзверы свае, маліся да Айца твайго, які ў таемнасці. І Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Калі посціце, не будьце панурымі, як крывадушнікі, бо яны закрываюць свае твары, каб людзі бачылі, што яны посцяць. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. А ты, калі посціш, намасці галаву сваю і абмый твар свой, каб паказаць, што посціш не перад людзьмі, але перад Айцом тваім, які ў таемнасці. І Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Гэта слова Панам. Сідайце. У нас на сёння ёсць пасланне на пачатак Вялікага посту арцыбіскупа Юзафа Станеўскага. Крочма разам у надзеі. Дарагія браты і сёстры, сёння ў каталіцкім касцёле распачынаецца Вялікі пост. Асаблівы час засяроджанасці на асобе нашага збаўцы Езуса Хрыста, на яго бязмежнай любові, вялікай ахвяры на яго смерці і ўваскрасенні. Традыцыя 40-дзённага посту была вядома яшчэ ў старажытнасці. З Евангелія мы ведаем, што Езус правёў 40 дзён у пустыні, дзе сатана спрабаваў яго спакусіць. Таму і для нас перыяд Вялікага посту павінен быць такім своеасаблівым прабываннем у пустыні, змаганнем з усімі праявамі атакаў злога духа ў нашым жыцці, у нашай дзейнасці, працы ці вучобе, у нашых адносінах з бліжнімі. Сённяшняя серада называецца папяльцовай, бо яе назва звязана з абрадам пасыпання вернікаў попелам. Гэты рытуал папа Урбан II зацвердзіў у 1091 годзе і зрабіў абавязковым
у першую сераду Вялікага посту. Тады ж было ўстаноўлена, што попел павінен быць падрыхтаваны са спаленых вербачак ці пальмаў, асвечаных у вербную нядзелю мінулага года. Чаму выкарыстоўваецца менавіта попел? Ён з'яўляецца напамінам аб хуткаплыннасці чалавечага жыцця, а таксама знакам ачышчэння. Але не толькі. Гэта таксама сімвал Езуса Хрыста. Ужо ў раннім хрысціянстве на фрэсках і мазаіках часта змяшчалі выяву птушкі Фенікс, якая сімвалізавала Хрыста, бо паводле легендаў гэтая птушка пастаянна адраджаецца з попелу, а Хрыстус з'яўляецца трыумфам вечнага жыцця. Таму сёння мы распачынаем падрыхтоўку да гэтага трыумфу, да найвялікшага свята хрысціянскай веры Вялікадня, у Васкрасенне Пана нашага Езуса Хрыста. Рытуал пасыпання вернікаў попелам нагадвае нам, што тут, на зямлі, усе мы толькі пілігрымы. Калі падчас пасыпання попелам мы чуем словы святара «Памятай, што ты прах, і ў прах вернешся», то усведамляем праўду пра наш чалавечы стан, нашу прамінальнасць і пакліканне да вечнага жыцця. Дарэчы, у некаторых краінах у папяльцовую сераду попелам крэсляць знак крыжа на чале чалавека. І яны ходзяць з гэтым знакам увесь дзень, не саромеючыся і не звяртаючы ўвагу на здзіўлённыя позіркі іншых ці нават на іх кпіны і абразы. Такім чынам, адважна пражываючы гэты дзень, вернікі сведчаць аб сваёй прыналежнасці да Хрыста і яго вучэння. Напэўна, ад попелу, якім сёння пасыпаны нашы головы, заўтра не застанецца і следу. Але калі мы гаворым пра Вялікі пост, то маем на ўвазе зусім не попел, а тое, што пад ім схавана. У распаленым вогнішчы агонь часта тлее пад слоем прысаку вельмі доўга, нават некалькі дзён. Дастаткова разгарнуць попел і дзьмухнуць на вугалькі, каб агонь зноў разгарэўся прыгожым полымем. Падобна і з чалавечым сэрцам. Яно часта загараецца вераю і палымнее высакароднымі намерамі, запальваецца міласэрнасцю і дабрынёю, але тысячы спраў, клопатаў і непрыемнасцяў, як попел, засыпаюць нашае сэрца. Таму перыяд Вялікага посту – гэта вельмі добры час, каб адгарнуць сімвалічны попел з нашай душы і нанава распаліць нашыя сэрцы верай, надзеяй, любоўю. Бо наш усемагутны Айцец з праху, з попелу, з бруду ў любы момант можа стварыць новае і вартаснае жыццё. І менавіта імкненне да абнаўлення нашага жыцця ў Вялікім посце павінен сімвалізаваць попел папяльцовай серады, якім сёння пасыпае нашыя галовы святар. Літургічныя чытанні ў гэты дзень заклікаюць нас, каб мы праз пост, міласціну і малітву змаглі змяніць нашае жыццё да гэтага. Заклікае нас Евангелие, заахвочваюць апосталы і святыя. Так, святы Пётр Хрызалог, доктар касцёла 5 стагоддзя, пісаў: «Ёсць 3 рэчы, на якіх трымаецца вера. Гэта малітва, пост і справы міласэрнасці. Няхай іх ніхто не раздзяляе, бо душою малітвы з'яўляецца пост, а жыццём посту з'яўляецца міласэрнасць. Калі хтосьці мае толькі адну з гэтых рэчаў, той нічога не мае. Таму той, хто моліцца, няхай посціць, а той, хто посціць, няхай здзяйсняе справы міласэрнасці». Браты і сёстры, не проста змяніць сваё жыццё, нялёгка радыкальна паверыць у Евангелле і жыць праведна. І не толькі для звычайнага чалавека. Не проста гэта было і для тых, каго Касцёл далучыў да ліку святых. Многія з іх пакінулі нататкі пра сваё навяртанне і духоўнае змаганне.
пра свае цёмныя ночы веры. У самых патаемных закутках нашых сэрцаў, пісаў святы Ян ад крыжа, ёсць трон, а на ім зручна сядзіць нашае «Я». І яно не мае намеру нікому саступаць месца. Калі мы запросім туды Бога, то яго любоў унутранна паяднае нас і паступова дазволіць нам пазбавіць трону нашае «Я». Калі Бог на сваім месцы, гэта значыць на троне нашага сэрца і жыцця, то і ўсё астатняе знаходзіцца таксама на сваім месцы. Таму мы павінны дазволіць Богу перамяняць сябе на яго вобраз. І гэта нялёгка, таму што мы да гэтага не прывыклі. Чалавек падсвядома не хоча аддаваць ініцыятыву Богу. Ён не хоча, каб Бог дзейнічаў у ім і перамяняў яго. Нашае «Я» хоча вызначаць кірунак нашага жыцця, хоча заўсёды валодаць ініцыятывай. Глыбокае ўнутранае навяртанне – гэта працэс і адначасова адно з найважнейшых заданняў цёмнай ночы. Гэта патрабуе ад нас быць гатовымі ахвяраваць сябе, адрачыся ад самого сябе, патрабуе ахвяры. Папа Францішак, абвяшчаючы юбілей 2025 года, заахвочвае ўсіх нас карыстацца сакраментам паяднання. Няма лепшага спосабу пазнаць Бога, чым нашая згода, каб Ён прымірыў нас з сабою, радуючыся яго прабачэнню. Не адмаўляйцеся ад споведзі, але адкрыйце нанова прыгажосць сакраменту аздараўлення і радасці, прыгажосць прабачэння грахоў, піша папа Францішак у юбілейнай булле. Няхай таксама словы святой сястры Фаўстыны, апосталкі Божай міласэрнасці, падбадзёраць тых, хто вагаецца ў сваім намеры пакаяцца і паяднацца з Богам, якая кажа: «Нават калі б на маім сумленні былі грахі ўсяго свету і грахі ўсіх асуджаных душаў», піша яна ў сваім дзённіку, «я не сумнявалася б у Божай дабрыні і без вагання ўкінулася б у бездань Божай міласэрнасці, якая заўсёды адкрытая для нас і з сэрцам, скрушаным у пыл, я кінулася б да яго падножжа, цалкам аддаючыся яго святой волі, якая сама міласэрнасць». Мае дарагія, юбілейны 2025 год пад дэвізам «Пілігрымы надзеі» з'яўляецца для нас заклікам аднавіць надзею, якая вынікае з веры. І гэта можа быць нашым заданнем на Вялікі пост. Гэта павінна адбывацца ў нашым штодзённым жыцці праз выкананне нашых абавязкаў і працы. Сам Езус даў нам наказ, які гаворыць нам пра важнасць якасці нашага штодзённага жыцця. Верны ў малым і ў вялікім верны, а несправядлівы ў малым, несправядлівы і ў вялікім. Такім чынам, у нашай шэрай штодзённасці мы павінны імкнуцца да святасці, каб атрымаць узнагароду вечнага жыцця. Дэвіз «Пілігрымы надзеі» азначае, што людзі, з якіх складаецца касцёл, кіраваныя Духам Святым, ідуць следам за Хрыстом дадому Айца. Мы заўсёды павінны глядзець вачыма веры, таму што, як бы не было цёмна, мы жывём радасцю, што Бог нас любіць. І ў гэтым наша надзея. Хрысціяне павінны быць людзьмі пасхальнай радасці і веры ў васкрослага Хрыста, бо Вялікі пост з'яўляецца перыядам аднаўлення нашага запавету з Богам. Браты і сёстры, попел папельцовай серады можа часам навейваць смутак, але гэты абрад павінен абуджаць і вялікую надзею, бо ўсё ж Бог стварыў чалавека з пылу зямнога, і Бог абяцае таксама, што Ён уваскрасіць нашае цела да вечнага жыцця. А каб нам упэўнена ісці па зямным жыцці і дасягнуць шчаслівай вечнасці, нам трэба стаць залежнымі ад Бога.
так як раіў 300 годзі назад айцец Елісей, монах і вялікі шанавальнік Найсвяцейшай Панны Марыі. Чым больш ты будзеш залежным ад Бога, тым больш будзеш вольным. Вольным ад страху, таму што Бог нічога не баіцца і ўсё можа, Ён усемагутны. Вольны ад смутку, таму што Бог з'яўляецца радасцю і напаўняе нас ёю. Вольны ад рознага роду хлусні, таму што Бог – гэта праўда. Ты будзеш вольны перш за ўсё ад граху, таму што Бог – гэта святасць. Таму сёння просім, дапамажы нам, Пане Езу, каб, дзякуючы вялікаму посту, мы змаглі шчырым сэрцам паяднацца з Табою. Дарога, якая вядзе да збаўлення, праўда, якая вызваляе, жыццём, якое не ведае смерці. Няхай Панна Марыя, Маці надзеі, заступаецца за нас і суправаджае нас на нашым великапостным шляху. Наплённае перажыванне Вялікага посту з пажаданнем моцы духа, аднаўлення веры, надзеі і любові шчырым сэрцам благаслаўляю у імя Отца і Сына і Духа Святога. Амен. Юзеф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Станьте. Бог нас ёсць Богом жывых, а не памерлых. Пробачце, зараз будзе асвячэнне попелу. Дорогие браты и сестры, покорно просим Бога Отца, каб з паўнаты ласкі сваёй паблагаславіў гэты попел, якім пасыпаем галовы нашыя на знак пакаяння. Милосердный Боже, не смерти грешников Ты хочешь, а их навертание. Ласкаво выслухай наши просьбы. І з Твоей добрыні благослови гэты попел, яким збираемся посыпать наши головы. Дай просим, каб вызнаючы, что мы прах и ў прах вернемся, і шчыра захоўваючы 40-дзённы пост, могли атрымаць адпушчэнне грахоў і новое жыццё на падабенства Твайго Сына, што паўстаў з мёртвых, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Люду мой, люду спевается.
як попіл паде на головы. Примите святарские словы.
наш есть Богом живых, а не померлых, и Он не прагне ничьей смерти, але чекає на вертання, каб дарить нас вечным жыццём, тому з давером узносим до Яго наши просьбы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб яны былі сведкамі радасці, якія вынікае з веры ў тое, што Бог дае збаўленне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія адвярнуліся ад Бога, каб яны прынялі Яго слова і атрымалі ласку на вяртанне. Цябе просім. Молімся за няверуючых людзей, каб яны адкрылі свае сэрца і розум, пазналі жывога Бога, прысутнага ў касцёле. Цябе просім. Молімся за людзей, якія перажываюць асабістае няшчасце, каб яны перасталі спадзявацца толькі на ўласныя сілы і звярнуліся да Бога, які з любоўю дапамагае кожнаму чалавеку. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстыі, каб распачаты вялікі пост стаў для нас часам пакаяння і аб'яднання з Богам і бліжнімі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прошу всемогутного Бога и даров Духа Святого, Божьего благословения, опеки Панны Марии, и Отца Фабиана для Ивана Филипповича с нагоды дня его народжения. Тебе просим. Божьего благословения и опеки Матки Божией, здоровья для Зинаиды Щербацевич. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Прошу Христа спаслать Духа Своего на тех людей, от кого залежит спынение войнов. Просим Бога Всемогутного быть ласкавыми для земли. Тебе просим. Молимся так само в інтенції святого Отця, Папи Францішка, який тяжко покутує, тяжко хворий. Просим для його потрібних ласк, необхідної сили преодолеть хворобу. Тебе просим. Молюсь и прошу Бога за людей несправедливо покривджених и осуджених, силы и моцы Божией, а так само Духа Святого, каб гэтай несправедливости хутчэй закончились. Тебе просим. И за наших ахверодавцев, за нас самих, нехай Бог даст силы наших штоденных клопотов, кожной семьи, нашей парафии. Тебе просим. Глянь, Пане, на нас, які стоїм перед Тобою, обуди в наших серцях імкнення до святості, прос Христа, Пана нашого. О, сердца Бога, с Божьей гости белой, свет с верою в сердце, и в Тебе
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутным. Нехай пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Боже наш Отче, ласкаво прийми ахвяру, якую урочисто складаем на початку Великого посту. Дай просим, каб раз учинки покаяння и любови мы перемогли спокусы, и очищенные от грехов могли удельничать у таємниці муки Твоего Сына, який живей володарить на веки вечные. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Гору серці. Узносимо до Пана. Подякуєм Пану, Богу нашому. Правды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз цялесны пост утаймоўваеш нашыя заганы, узвышаеш душу, даеш цноты і ўзнагароду праз Христа Пана нашага. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Гласа на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Гласа на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вечэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсце,
і чакаючи яго другога прыйсця, з падзякаю складаем табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і усіх, хто ў ласцы Тваей дышоў. З гэтага свету міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутны ў еднасці Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні наші, дапамажы нам у міласерднасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усяляка неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. У Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою, супокой с Тобою, супокой с Тобою, супокой. Досягнуть життя вічного. Береш на себе ради свету,
Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Тело Христа нехай заховає мені на життя вічне. Амен. Хто про закон пана розважає тінь вночі, принесе пльону свій час.
Дякуєм Тобі, Христе, славим ми Тебе, Боже, бо проскрижах вяру, Ти світ грешний збавив, бо проскрижах вяру, Ти світ грешний збавив. Дякуєм Тобі, Христе, славим ми Тебе, Боже, бо проскрижах вяру, Ти світ грешний збавив, бо проскрижах вяру, Ти світ грешний збавив. Дякуєм Тобі, Христе, славим ми Тебе, Боже, бо проскрижах вяру, Ти світ грешний збавив, бо проскрижах вяру, Ти світ грешний збавив. Молимся. Милосердный Боже, нехай принятый сакрамент допоможе нам тривать у пості. Каб Тобі було приємним наше устримання і здоровіло наші душі. Праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Делите головы на благословление, Святый Боже, спошли Духа Своего Ты, кто поклоняется Твоей величи, узбудив их щирый жаль за грехи, и милосердно допоможи вытривать у принятым на себе покаяние праз Христа Пана нашего. Амен. Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына, и Духа Святого, нехай сидя на вас и застанется назавсёды. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душаў снують по світі. Амен. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях спаления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях спаления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях спаления покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти.
Одари лаской хвалы алтара слугу Твоего Айца Фабіяна, заступника Стаупецкого, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. Єзу, ти бачиш, криш той не мінаю. Єзу, ти бачиш, крижа не боюся. З болем на криш твой тяжкий позираю. До трона Бога на землі імкнуся. На криш кладу я всі мої жадані. Тут приміваю грешних думок мрої. Сенс свой шукаю я во крижаванні, ті з-пад корони крутячи на скроні. Ставши под крижем, стомлений собою, прагну я в серці нести криж завсюди, как не глумився ворог надо мною, как крочить шляхом правди і свободи. Найсвятейший сохран, тепер і завсюди, і на веки вечні. Амінь. Нехай буде прославлений найсвятейший сохран, тепер і завсюди, і на веки вечні. Амінь. Нехай буде прославлений найсвятейший